У рэгіёне пры школах будуць дзейнічаць каля 280 лагераў з дзённым знаходжаннем. У тым ліку лагеры адкрыюцца ў 10 спартыўных школах, дзе будуць займацца 1200 юных спартсменаў. Падчас канікул школьнікам прапануюць забавы на любы густ. Яны пабываюць на экскурсіях, спаборніцтвах, выставах, спектаклях. На правядзенне веснавой аздараўленчай кампаніі ў Брэсцкай вобласці з дзяржаўнага пазабюджэтнага фонду сацыяльнай абароны насельніцтва выдзелена больш за 1 мільярд 800 мільёнаў рублёў. Паралельна ў рэгіёне пачалася падрыхтоўка да летніх канікул. У гэты перыяд плануецца аздаравіць не менш за 60 тысяч дзяцей ва ўзросце ад 6 да 17 гадоў. У вобласці летам будзе працаваць 21 загарадны лагер. Таксама будзе створана каля 170 лагераў працы і адпачынку.